Яшчэ ў лютым бацькі школьнікаў пачынаюць афармляць заявы на атрыманне пуцёўкі ў Івалгу. Першы заезд у чэрвені, але работы ва ўсіх будынках і на тэрыторыі пачынаюцца нашмат раней. У ліку прыярытэтных пытанняў стварэнне ўмоў для бяспечнага адпачынку і пражывання дзяцей і дарослых на працягу самых доўгіх канікул. Работнікамі пракуратуры Маладзечынскага района сумесна з іншымі зацікаўленымі структурамі былі праведзены праверачныя мерапрыемствы па пытаннях гатоўнасці летніх лагераў да чарговага сезону. Особое внимание было уделено соблюдению санитарно-эпидемиологических норм, противопожарной безопасности и в целом вопросам создания комфортных условий для проживания детей. В ходе проводимых контрольно-надзорных мероприятий были выявлены отдельные нарушения, которые оперативно устранены еще до открытия лагерей. В настоящее время прокуратурой продолжается осуществление надзорных мероприятий за соблюдением законодательства несовершеннолетних и молодежи в данном направлении. Проводятся профилактические мероприятия с детьми по вопросам соблюдения правил безопасности, профилактики совершения ими правонарушений, чтобы для каждого ребенка период пребывания в лагере запомнился только яркими и позитивными моментами. Дзеці, якія прыязджаюць на адпачынак у Івалгу штогод, не могуць не заўважыць, што з кожным разам у лагеры з'яўляецца нешта новае. Камфорт і утульнасць маюць значэнне для выхаванцаў зусім не меншае, чым розныя цікавыя мерапрыемствы. Сделаны ремонты в помещениях комнат, проведена косметический ремонт в помещении столовой, приобретены новое постельное белье, приобретены игровые комплексы. В первую очередь мы беспокоимся о безопасности наших детей. У нас установлены на территории видеонаблюдения. Каждый день у нас на территории находится сотрудник РОВД. На працягу ўсяго лета праводзіцца маніторынг па выкананню заканадаўства аб бяспечным знаходжанні дзяцей у лагерах. У полі зроку работнікаў пракуратуры, аховы здароўя, праваахоўнікаў, выратавальнікаў самыя розныя аспекты жыццядзейнасці дзяцей і дарослых. У медпункце ў любы час сутак можна атрымаць урачэбную дапамогу. На кожным паверсе жылога корпуса на вокнах устаноўлены замкі. Персанал умее карыстацца і вогнетушыцелямі. На тэрыторыі лагера праводзіцца акарыцытная апрацоўка, так што кляшчоў можна не баяцца. У сталовай рыхтуюцца смачныя абеды і сняданкі. Хочется сказать, что охвачены надзорными мероприятиями все оздоровительные лагеря, которые функционировали на протяжении июня. Фактов выявления недоброкачественной продукции, также фактов недовложения пищевой продукции в оздоровительных лагерях специалистами Центра гигиены выявлено не было. А яшчэ госці абавязкова нагадаюць школьнікам, што і на канікулах апошнія павінны паклапаціцца. Толькі зразумела не пра вучобу, а пра ўласную бяспеку. Між іншым, гаджеты выхаванцаў знаходзяцца ў кабінеце дырэктара лагера і дзеці атрымліваюць тэлефоны на пэўны час. Так што верагоднасць стаць ахвярамі кібермахляроў на працягу змены ў школьнікаў зводзіцца да нуля. А пра іншыя правілы бяспечных паводзін дома і на вуліцы падчас выездаў на прыроду можна пачытаць і на стэндах, і абмеркаваць падчас сустрэч з работнікамі розных службаў. Дети по неосторожности, по своей невнимательности используют оборудование, игровые площадки не по назначению. Где-то не всегда слушаются воспитателей, и это приводит, к сожалению, к плачевным последствиям. Травмы, переломы, ушибы, царапины. Иногда дети что-то не поделили, между друг дружкой подрались, и нам приходится по каждой ситуации такое разбираться. Также инспектора по делам несовершеннолетних еженедельно прибывают на территории лагеря с целью профилактических мероприятий. Все эти вопросы мы освещаем перед детьми, чтобы в дальнейшем их не допустить. Нядаўна ў Івалзе распачалася другая змена. Таксама на тэрыторыі лагера вырас і палатачны гарадок, дзе адпачываюць дзеці школ горада. Дарослыя на кожным участку сваёй работы стараюцца, каб лета запомнілася іх выхаванцам, цікавымі конкурсамі, новымі знаёмствамі, вясёлымі гульнямі. І пра ўсе змены ў лагеры у хлопчыкаў і дзяўчынак заставаліся толькі самыя лепшыя ўражанні. Это мой первый раз в этом лагере. Самое любимое занятие в этом лагере – это футбол. Мы там играем часто. Или в волейбол, в пионербол мы тоже играем. Там, вон там вот есть площадочки, где мы играем в эти игры. Самый лучший, как по мне, самый интересный концерт был, это был, который самый первый. Я в Иволге второй раз. Мне тут очень нравится.
тут очень красивые, уютные комнаты, очень вкусно кормят. Тут очень много всяких разных концертов, мероприятий. То есть скучать тут вообще я не буду. После завтрака мы остаемся на улице, дышим много свежим воздухом. Много мероприятий, я еще выступаю на мероприятиях всяких. Я волновалась, но потом я подумала, что тут настолько круто, что волноваться я точно не буду. По маме, папе не скучаю. У нас очень много разных веселых конкурсов, и я в них участвовала. И по вечерам прикольные дискотеки. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.